в своих социальных сетках, ну, даволі так рэзка, я б сказал, рашуча заявілі, што вось гэтыя апошнія дзеянні выступы Лукашенко азначаюць нейкую схаваную мабілізацыю. А можа быць, гэта все-таки нейкае такое перабольшанне, можа быць, все-таки гэта занадта гучнае слово, бо мы ведаем, што за гэтыя гады мы шмат бачылі такіх неадэкватных заяў Лукашэнкі, і здавалася, все ўжо там, все на вайну, але потым як бы гэта все змікшыравалася, сканчалася. Чаму зараз вы настолько радыкальна гэта ацэньваеце? Ну, можа, не зусім радыкальна, я ўсё ж такі глядзеў бы гэта па розных накірунках. Ну, па-першае, я прашу прабачэння ў гледачоў, можа, у дзета дах паехаў? Сапраўды, мы бачылі, калі ён прапановаў развернуць ваду ў рэках, якія цякуць ва ўкраіну. Памятаем с вами зімой, калі ён сказаў, што месяц няхай будзе свяціць, а трэба выключыць святло на вуліцах, таму нельга выключаць на такого сцэнара. Пацягнула. Да, у дзеда дах паехаў. Гэта можа быць інфармацыйная спецаперацыя, прапагандысцкая спецаперацыя, каб паказаць свайму галоўнаму саюзніку ці гаспадару Пуціну, што вось ён ўсё ж такі дзейнічае, і ён стварае тэарэтычную пагрозу для Украіны, бо гэта адпавядае інтарэсам сапраўды Расійскай Федэрацыі, каб сцягваць як мага больш сілаў і сродкаў на межы з Беларусю. Ну і трэці сцэнар – гэта прыхаваная мабілізацыя. Сапраўды гэта даволі дзіўны сцэнар, таму што з аднаго боку я згодны, калі ідзе ўборачная, калі патрэбныя рукі на сяле, і ён сам прызнаецца, дарэчы, падчас гэтай сустрэчы, што яго праблема, да? Што не хапае людзей, а пры гэтым дае загад накіроўваць тых, хто дрэнна працуе, лайдакі, там, п'яніцы, гэтак далей, на мяжу, каб яны дапамагалі сілам спецыяльных аперацый. Так праблему з ураджаем как бы не вырашыш. Да, але ўсё ж таки уявіць сабе, аб'явіць мабілізацыю ў Беларусю, каб падтрымаць саюзніка. Гэта выклік, гэта праблема. Бо беларускае грамадства мае агульнанацыянальны кансэнсус. Ён з'явіўся ў 2022 годзе, нягледзячы на тое, што прайшло ўжо больш за 4 гады, гэты агульнанацыянальны кансэнсус існуе да гэтай пары супраць вайны. Мы не хочам ваяваць, і мы не хочам, каб беларуская армія удзельнічала ў вайне. Таму абвясціць мабілізацыю ён не можа. Але сёння, дарэчы, з'явілася інфармацыя ад Зеленскага, прэзідэнта Украіны, аб тым, што па іх звестках выведкі, бліжэйшым часам адбудзецца мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. Таму тут супадаюць як бы два гэтых факта. Я думаю, што высновы рабіць можа яшчэ заўчасна. Нам трэба вельмі уважліва глядзець за тым, як будзе развівацца сітуацыя. Але з іншага боку мы разумеем, што гэта парушэнне заканадаўства. Так званай тройкі, старшыня райвыканкама, дырэктар калгасу, саўгасу і ваенкам будуць вырашаць, каго накіраваць у армію, каго не накіроўваць. І зноў-такі абраза беларускага грамадства. Глядзіце, як кажа крутой пра беларусаў, да? Лайдакі, п'яніцы там і гэтак далей. Ён просто абражае. Не той народец. Не той народ, зноў абражаюць. Ну, мы разумеем, што Лукашенко вайна з Украінай не патрэбная, што гэта яго палітычная смерць, пра гэта кажуць аналітыкі, і вы на гэты конт прыблізна так выказваліся. Як тады можна спалучыць вось гэты факт, што все-таки вы сцвярджаеце, што элементы мабілізацыі ёсць, і адначасова то, што вайна з Украінай яму не патрэбная ніколі? Яму не патрэбна, я з гэтым згодна, і не таму, што ён любіць Украіну ці украінцаў. Давайте просто з гэтым пагадзімся. Калі б ён паважаў украінскі народ ці дзяржаву Украіны, ён не прадставіў бы тэрыторыю Беларусі для агрэсіі, а сёння не займаўся вытворчасцю зброю, не працавалі гэтыя рэтрансляторы на тэрыторыі Беларусі. Ён робіць шмат дзеля таго, каб рабіць шмат шкодаў для Украіны. Але ён баіцца, ён напалоханы, калі ўсё ж такі Пуцін дацісне яго, а мы бачым некаторыя элементы ціску. Паглядзіце, на мінулым тыдні ён кажа, што мы перайдзем на пілеты і брыкеты. А газ для нас будзе стратэгічным рэсурсам, які як бы трэба захоўваць. Да? Гэта што азначае? Бо не падпісана да гэтай пары дамова аб пастаўках газа з Расійскай Федэрацыі. Цана да гэтай пары не акрэслена. Так што Пуцін можа заўсёды выкарыстаць гэты інструмент. Мы бачым, што 11 прадпрыемстваў мяса-малочнай вытворчасці таксама патрапілі ў праблемы з сельхознадзорам, да? Расійскай Федэрацыі. Гэта тыя інструменты, якія Расія заўсёды выкарыстоўвала супраць Лукашенка. Яму трэба паказваць, што ён усё ж такі застаецца саюзнікам. І тут ён будзе рабіць усё, каб паказваць Пуціну, я-то ў прынцыпе рыхтуюся. Я твой саюзнік, раблю ўсё, што магу. Але з іншага боку, ён таксама і крытыкуе армію. Памятаеце, яшчэ ў красавіку ён праводзіў такую вялікую нараду па выніках гэтай... Ой, там праверка была, да, і там ён нават сказаў, вынікі ганебныя. Не гледзячы на іншых лідараў замежных дзяржаў, я буду адкрыта
гэта крытыкаваць армію. Каму ён гэта казаў? Ён казаў гэта не вайсковым, ён казаў Пуціну, паглядзі, наша армія не гатовая ваяваць. І ён гэта будзе дэманстраваць. Таму ён будзе, конечно, спрабаваць яшчэ ухіліцца ад вайны, але не таму, што ён любіць Украіну, таму, што ён разумее, што гэта рызыкі для яго ўлады, бо ёсць агульнанацыянальны кансэнсус супраць вайны. Давайте паслухаем яшчэ адно меркаванне ў нашай размове. Пагроза выслаць войска ўсіх, чыя праца не даспадобы чыноўнікам і кіраўнікам на месцах, гэта спроба рэжыма чарговы раз запалохаць людзей. Так мяркуе палітычны аглядальнік Юрый Драгахруст. Ён адзначае, што ў апошніх заявах войска, якое раней пазіцыянавалася як нешта высакароднае і годнае, паўстае ў выглядзе пакарання. Як у часы прыгоннага права, калі барын мог выслаць селяніна ў рэкруты, адкуль той мог і не вярнуцца. Замысел такі: мы людзей напалохаем, і яны стануць працаваць добра. І тады нам і не давядзецца іх забіраць войска, таму што няма нам ахвоты войска іх забіраць, і вот Хренін іх і не хоча прымаць войска. Але а раптам напалохаем. Тым больш, што ведаеце, в этом напалоханні ёсць такі і другі слой. Все ж бачаць, што вакол адбываецца, што ва ўкраіне адбываецца. І чалавек можа думаць: меня сёння на 2 месяцы забяруць войска. А раптам сітуацыя так складзецца, что я окажусь не на сборах, так сказать, там, бухать партизанам, як звычайно сборы проходят, а в окопе окажусь на фронте. Спадар Павел, што гэта сітуацыя ўвогуле кажа пра правы ўжо незвычайнага чалавека? Мы прызвычаіліся, што ў Беларусі ніякіх правоў чалавека няма, ні да законаў, а пра правы чыноўнікаў. Той факт, што любога з іх Лукашенка можа накіраваць на зборы ў войска. На якой такой падставе, паводле якога закона чалавека могуць узяць, там не алкоголика, чиновника, как заявлено, снять с працы и послать у войска. Господа редактор, иногда не до законов. Мы ж ведаем, гэта той закон, які сёння дзейнічае ў Беларусі, закон у двукоссі, да? А галоўны закон гэта Лукашенко. Все, што ён сказаў, так і будзе рабіцца. Гэта метад яго кіравання, які ён выпрацаваў на працягу 32 гадоў. Гэта рэзалюцыі, гэта рэфераткі, залатыя, да? Рэфераткі, як казалі ў чыноўнікаў, бо там герб заўсёды быў пазалочаны. Да? Вось. І ён сваімі вуснымі распараджэннямі і пісьмовымі пазней можа даваць такія даручэнні, якія парушаюць законодаўства. Бо ёсць сістэма мобілізацыі, ёсць сістэма рэкрутавання ў войска. Да? Вот зараз, дарэчы, объявлено чарговае рэкрутаванне да войска, да, тых, хто прызывы маецца на прызыў, да, прызыў у войска. А тут Лукашенко стварыў тройкі, як у сталінскія часы, якія будуць на падставе уласнага меркавання старшыня райвыканкама, дырэктар калгасу і ваенкам вырашаць, хто добра працуе, а хто дрэнна працуе. Это ж такі механізм звядзення асабістых рахункаў. Вось глядзіце, раней хтосьці ў беларускім грамадстве мог лічыць. Паглядзіце, ты, хто выйшаў на пратэст, здзейснілі памылку. Гэты па-за законам рашэнні тычыліся толькі тых, хто супраць Лукашэнкі выступіў. А зараз гэта будзе датычна ўсіх. Это азначае, што гэтыя рэпрэсіі распаўсюджваюцца на ўсё беларускае грамадства. І заўтра кожны, нават хто не выходзіў з чырвона-белым сцягам, ці не сказаў слова, што ён супраць Лукашэнкі, кожны можа патрапіць у такую сітуацыю. І Лукашенко напружвае сітуацыю ў грамадстве. Таму нам трэба вельмі уважліва глядзець. Лукашенко, дарэчы, рэагуе на нашы каментары. Пагадзіцеся, да? Вось калі Белсат штосьці робіць, там нашы незалежныя СМІ, палітыкі кажуць, ён пазней нават па гэтай сітуацыі з узбекамі, да? Ён жа рэагуе. Ён фактычна вымушаны рэагаваць. Таму Лукашенко павінен разумець, што гэта можа мець агульнаграмадскія наступствы, калі ён не спыніцца. Бо ўсе чыноўнікі як па чарзе пачалі. Пачаў выступаць Хренін, Крутой, да, там, ваенкам Магілёўскай вобласці. Усе пачалі расказваць, як яны, прабачце, у скоцкія ўмовы накіруюць тых, каго яны забяруць у войска на падставе рашэнняў гэтых троек. Яны сказалі, што вам там не будзе малінай, да, гэтае жыццё. То есть менавіта такі падыход. Вось ён так падыходзіць да людзей, як да рабоў. Ну вот агульная мілітарызацыя краіны, якая ідзе апошнія гады, яны мяняюць законы, яны беруць там людзей, все больш войска, которых раней там з астмай, з іншымі хваробамі не бралі. Гэта все адбываецца. Гэта мілітарызацыя, па-вашаму, мае на мэце менавіта нейкія канкрэтныя вот сённяшнія мэты, звязаныя з вайной супраць Украіны? Ці гэта все-таки такая агульная стратэгія кіравання грамадствам вось праз пагрозу гвалта, праз пагрозу арміі, калі вся краіна становіцца такім ваенным лагерем, бо паўсюль ворагі?
Я згодны з вами, але ёсць такі выраз, які Лукашенко так само часто выкарыстоўвае: если хочешь мира, готовься к войне. Але ён мае іншае значэнне. Если хочешь мира, готовься к войне, гэта значыцца, ты будуеш армію, калі патэнцыйны агрэсар не будзе хацець, бо будзе разумець, што калі ты зробіш агрэсію, то будзе адказ вельмі моцны. Лукашенко рыхтуецца да вайны, бо ён разумее, што ў нейкі момант яе будзе немагчымым пазбегнуць для яго. Бо націск з боку Расійскай Федэрацыі ў нейкі момант можа перасіліць яго магчымасці блакаваць уключэнне Беларусі ў вайну. Таму падрыхтаваным. Лукашенко ніколі не быў так падрыхтаваны да вайны, як сёння. І гэта на заканадаўчым узроўні зменена ўсё. Сістэма мабілізацыі, магчымасць папераджальных удараў па тэрыторыі замежных краін, накіраванне ўзброеных сіл у Беларусь за мяжу. Гэтага не было. Пазбаўленасць нейтральнага статуса, магчымасць размяшчэння ядзернай зброі, набыццё ўзбраенняў, стварэнне дадатковых акругаў военных, паўднёвая военная акруга. Это сістэма праверка паветранай небяспекі. То есть гэта Лукашенко сістэмна, метадычна і вучэнні. Паглядзіце, нават гэты год пачаліся ў студзені, яны же не перапыняюцца. Зараз ідуць вучэнні ў Маларыцкім і ў Драгічыцкім раёне Брэскай вобласці. Да гэтага былі ў Гродзенскай вобласці. Да гэтага мы бачылі вучэнні баявога выкарыстання ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Да гэтага мы бачылі вучэнні ў заходняй акрузе, вайсковай. Вучэнне студзень, внезапная праверка боегатоўнасці ўзброеных сілаў Беларусі. Пастаянныя вучэнні. Чалавек, ён фактычна рыхтуецца да гэтай вайны. Ён яе не хоча, але ён разумее, што ў нейкі момант ён не сможа сказаць «не».